5 гадоў у Беларусі колькасць дзяцей з сацыяльна небяспечным становішчам вырасла больш чым у 1,5 разу. У гэтым сёння прызнаўся генеральны пракурор Беларусі Андрэй Швед, адзін са стваральнікаў самай рэпрэсіўнай дзяржаўнай сістэмы з часоў сталінізму. Вашай увазе галоўныя навіны серады 26 лютага. Неўзабаве вясна. У студыі аб'ектыву працуе Алесь Залеўскі. Шчыра вітаю спадарства і, калі вам бяспечна, заклікаю падтрымаць нашу трансляцыю лайкам ці каментаром. Захадзя дзякуем і паехалі. Гарантыя небяспекі, Менск ратыфікаваў вайсковую дамову з Расіяй. А Кіеў тым часам, здаецца, паразумеўся з Вашынгтонам наконт угоды па рэдказямельных металах. Ну і трэцяя тэма. Ці спрацуе такая гарантыя бяспекі для Ўкраіны? Што яшчэ будзе ў нашым выпуску? Выхад з ізаляцыі праз Ватыкан. Яшчэ адна спроба Рыжанкова наладзіць дыялог. Менск ратыфікаваў вайсковую дамову з Масквой. Следам за расійскім парламентам гэта зрабіла Палата прадстаўнікоў і Савет Рэспублікі. Паводле дамовы Беларусі дазваляе размяшчэнне на сваёй тэрыторыі расійскай ядравай зброі, ракетных комплексаў «Арэшнік», а таксама расійскіх вайсковых базаў. Фактычную здачу Маскве вайсковага суверэнітэту атачэнне Лукашэнкі і дзяржаўная прапаганда тлумачаць неабходнасцю гарантыяў бяспекі для краіны, пагадненне выключна, маўляў, у абарончых мэтах. Ад каго бараніцца будзе? А галоўнае, ці засталося яшчэ што бараніць? Разбіралася Аліна Скрабунова. Прошу голосовать, идет голосование. Решение принято единогласно. Парламент России, а таксама Лукашэнкаўскія палата прадстаўнікоў і Савет Рэспублікі у адзін дзень ратыфікавалі дамову аб гарантыях бяспекі ў межах так званай саюзнай дзяржавы. С учетом современной геополитической ситуации, конечно же, этот договор имеет ключевое значение, очень важный. Сама дамова была падпісаная ў Менску яшчэ летась у снежні. Дакумент дазваляе размяшчаць на тэрыторыі Беларусі расійскія войскі і вайсковыя аб'екты, а таксама выкарыстоўваць беларускае войска для абароны России. Этот документ цементирует наше единое оборонное пространство, обеспечивает оборону и безопасность союзного государства по внешнему периметру наших границ. Этот договор носит исключительно мирный и оборонительный характер. Он не направлен против какой бы то ни было стороны. Россия офіцыйна зможа размяшчаць на тэрыторыі Беларусі ядравую зброю. Узамен нібыта абяцае забяспечыць Беларусь ядравым парасонам. З якого боку ён узмацняе каму бяспеку? Асабіста дыктатару можа быць на нейкі непрацяглы час. Але для ўсёй краіны, для Беларуси, для беларускага народа гэта, на мою думку, наадварот, толькі дадае пагроз і дадае сапраўдны фактор небяспекі. Пад выглядам нібыта ўзмацнення абароны так званай саюзнай дзяржавы праходзілі і беларуска-расійскія вучэнні ў лютым 2022 года, нагадвае Вадзім Каванчук. А пасля з тэрыторыі Беларусі пачаўся наступ расійскіх войскаў на Ўкраіну. Гэта дамова хутчэй мае такі, ведаеце, палітычны, піяраўскі, военно-стратэгічны сэнс, то бок з дапамогай яе Расія імкнецца пагражаць суседзям Беларусі, застрашваць іх ядзернай зброяй і ракетным комплексам «Арэшнік». Чарговыя супольныя беларуска-расійскія вучэнні «Захад-2025» пройдуць у верасні. Краіны Захаду асцерагаюцца, што Расія можа скарыстаць манеўры, каб распачаць вайну супраць іх. Все любыя угоды і все любыя там запэўнівання рэжыма пра яго міралюбства, яны не каштуюць нічога. Таму што рэжым Лукашэнкі распісаўся ў тым, што ён не кантралюе ўласную тэрыторыю, з его ўласнай тэрыторыі адбываюцца атакі ў бок трэцяй дзяржавы. Выглядае, што Лукашенко далейшае падтрыманне свайго рэжыму прамяняў на поўную залежнасць ад агрэсара. Ратыфікаваная дамова прадугледжвае вайсковае ўмешанне Расіі у выпадку пагрозы канстытуцыйнаму ладу Беларусі. Вось гэта вельмі небяспечная сітуацыя, таму што любыя пратэсты можна расцаніць як пагрозу канстытуцыйнаму ладу, і тады на дапамогу рэжыму могуць уведзены быць расійскія войскі.
Дамова аб гарантыях бяспекі прынятая на 10 гадоў. Пра намер выйсці з яе кожны з бакоў мусіць паведаміць за паўгода. Аліна Скрабунова, Белсат. Не стае працоўных рук, дазволім працаваць падлеткам. Міністэрства працы і сацыяльнай абароны плануе значна пашырыць спіс працаў, даступных для непаўналетніх. Сярод такіх спецыяльнасцяў, у тым ліку і шкодныя для здароўя. 14-гадовыя асобы з дазволу бацькоў, а 16-гадовыя з уласнай ініцыятывы змогуць працаваць на вытворчасці харчоў, як кулінары-кандытары ці кухары. У паліграфічнай вытворчасці даступныя такія прафесіі, як карэктар, аператар электроннага набору і вёрсткі, аператар колерападзелу ці друкар. Могуць уладкавацца на шклозавод, як камплектавальнікі ці размаўлёўнікі шкла. Можна будзе працаваць і ў цэлюлозна-папяровай вытворчасці. Праца з фарбамі звязаная з удыханнем хімічных рэчываў. Праца са шклом – гэта высокія тэмпературы і пара. А вытворчасць паперы дае высокі ўзровень пылу. За мінулы год колькасць занятых в эканоміцы паводле Белстату знізілася амаль на 10,5 тысячаў асобаў. Сёлета, станам на 1 лютага, наймальнікам не хапала 184,5 тысячы працаўнікоў. Месяцам раней бракавала 161 300. Найбольшы дэфіцыт у прафесіях рабочых – 67% ад агульнай колькасці вакансіяў. Вяртаемся да падзеяў у Беларусі. Каталіцкага святара з Ліды Дмітрыя Мальца затрымалі ў суботу падчас пераходу мяжы ў пункце пропуску Берасці. Калі ён вяртаўся дадому з працоўнай выправы, яго судзілі паводле адміністрацыйнага артыкулу за нібыта распаўсюд экстрэмісцкіх матэрыялаў, відаць, знойдзеных пры аглядзе тэлефона святара. Пра вынік суда ўлады не паведамляюць, магчыма і таму, што акурат сёння міністр замежных справаў Максім Ражанкоў у швейцарскай Жэневе сустракаўся з прадстаўнікамі Ватыкану. Навошта, ведае Ірына Дэрафійчук. Чарговае пацяпленне. У Жэневе прайшлі перамовы паміж лукашэнкаўскім міністрам замежных справаў Максімам Рыжанковым і прадстаўніком Ватыкану Полам Гелагерам. Паводле прэс-службы МЗС размова тычылася, цытата, пытанняў двухбаковай супрацы, якія маюць узаемны інтарэс. Беручы пад увагу агульны кантэкст, гэта і прыход Трампа, і кардынальная змена палітыкі ЗША, і спатканне Сміта з Лукашэнкам. Дачыненні дзяржавы і касцёла ускладніліся пасля выбараў 2020-го, калі шэраг каталіцкіх біскупаў, а таксама святары і вернікі адкрыта выступілі супраць беззаконня і фальсіфікацыяў. І хоць сёння на словах рэжым спрабуе дэманстраваць нармалізацыю стасункаў. Я очень уважаю нынешнего Папу Римского. Прошу, передайте еще раз, передайте ему самые добрые мои пожелания. Паводле ініцыятывы «Хрысціянская візія» за 4 гады з рэпрэсіямі сутыкнуліся не менш як 30 прадстаўнікоў касцёлу. Палізняволены ксёндз Генрых Акалатовіч асуджаны на 11 гадоў зняволення. За кратамі застаецца ксёндз Анджэй Юхневіч, якога спачатку арыштавалі за размяшчэнне ўкраінскага сцяга ў сацыяльных сетках. Некаторыя святары мусілі з'ехаць з краіны. А Менскі чырвоны касцёл, закрыты пасля невялікага пажару ў восень 2022-го, так і не вярнулі каталікам. Ці спрабуе апостальская сталіца абараніць вернікаў? Нельга так сказаць, што Ватыкан і абсалютна кіраўніцтва рымска-каталіцкай царквы Беларусі ігнаруе, таму што мы бачым, што і новыя біскупы з'явіліся ў Беларусі, даволі маладыя біскупы, і, на мой погляд, не вельмі задаволен быў рэжым менавіта гэтымі кандыдатурамі, так, гэта не самыя лепшыя кандыдатуры для рэжыма. Тое, што Ватыкан спрабуе рабіць нейкія крокі ў беларускай справе, вынікае з інтэрв'ю арцыбіскупа Юзафа Станеўскага для Ватыкан Ньюс пасля візіту ў Рым. Улады касцёлу цікавяцца і перарэгістрацыяй парафіяў, і затрыманнямі святароў, і пытаннем будынку чырвонага касцёлу, але звяртае ўвагу арцыбіскуп і на іншае. У цёплых словах дзяржсакратар падзякаваў ад імя папы Францішка за прывітанне ў яго адрас ад касцёлу ў Беларусі і асабліва ад прэзідэнта Александра Рыгоравіча, якое я пачуў падчас нашай сустрэчы з лідарамі рэлігійных арганізацый і якое я перадаў. Гэта стала адным з мэтаў майго візіту ў Рым. У мінулыя гады адным з элементаў пачатку пацяплення стасункаў Беларусі з Захадам былі спатканні Лукашэнкі з прадстаўнікамі Ватыкану. Ці чакаць зменаў пасля цяперашняй сустрэчы Рыжанкова з Гелагерам? Касцёл як такой суправаджальнай сілы і такога сімвалічнага гульца, сімвалічнага не тое, што пазбаўленага ролі, але сімвалічнага значэння, што тое на крокі чые альбо поспехи, з кім будуць арыентавацца таксама іншыя гульцы. Гэта такі пробны
пробнік для іншых патэнцыйных гульцоў на захадзе. Для Трампа меркаванне апостальскай сталіцы наўрад ці будзе мець значэнне, але на еўрапейскія эліты яно можа паўплываць, мяркуе палітолог. Ірына Дарафейчук, Белсат. Зімовы сезон. На фінішнай прамой можна падводзіць першыя яго вынікі, у тым ліку сумныя. Лік загінулых у пажарах за няпоўныя 2 месяцы года перавысіў 150 асобаў. Толькі 4 асобаў загінулі ў вагню мінулыя сотні, сведчыць Міністэрства надзвычайных сітуацыяў. Сярод апошніх ахвяраў пажараў 2 вяскоўцы на Берасцейшчыне і 2 мужчыны на Віцебшчыне ў Расонскім раёне. Згодна з папярэдняй інфармацыяй, прычынаю было неасцярожнае абыходжанне з агнём пры паленні. Ад пачатку года ў Беларусі на 31% узрасла колькасць пажараў, калі параўнаць з тым жа перыядам летась, а колькасць загінулых у вагні вырасла больш чым на траціну. Агулам 151 чалавек, падлічыў позірк, абапіраючыся на звесткі МНС. Сярод прычынаў узгарання падпальвання сухой травы і развядзення вогнішча ў лясах, што узнаўляюцца вясною. 2 дні таму ў вёсцы Монькавічы Мастоўскага раёна раздзьмуханы ветрам агонь пры паленні сухой травы знішчыў 4 гаспадарчыя пабудовы і стварыў пагрозу для некалькіх жылых дамоў. Без 500 мільярдаў доўгу, але з фондам для фінансавых праектаў ва ўкраіне і з падтрыманнем высілкаў атрымаць гарантыі бяспекі. Украінскія ўлады апублікавалі рамачны варыянт дамовы з ЗША наконт прыродных рэсурсаў. Паводле інфармацыі агенцтва Reuters, Белы дом лічыць цяперашнюю дамову не гатоваю і сумняецца ў мэтазгоднасці запрашэння Зеленскага ў Вашынгтон. На чым у выніку спыніліся, высвятляў Антон Бяздольны. ЗША і Украіна ўзгаднілі ўмовы пагаднення датычнага карысных выкапняў. Сёння ўкраінскія ўлады апублікавалі тэкст дакументу. Дамова пакуль не канчатковая і без дэталяў, але там у прыватнасці прадугледжанае стварэнне адмысловага фонду. Туды накіруюць 50% прыбытку ад манетызацыі ўкраінскіх прыродных рэсурсаў. З гэтых сродкаў будзе фінансавацца аднаўленне і развіццё ўкраіны. Я лічу, што прысутнасць амерыканскіх інвестыцый яна гарантуе тое, што Расія нават на сённяшні дзень можа неяк паасцярожыцца ад працягу нападу на пэўныя часткі Украіны. Пры гэтым праект пагаднення не прадугледжвае прамых гарантыяў бяспекі, толькі падтрыманне з боку Злучаных Штатаў высілкаў Украіны атрымаць такія гарантыі. Мы віримо рускім, що вони щось... Мы верым, што расейцы хочуць чагось мірнага, і з гэтай прычыны мы верым у нашу армію. Гэта і будзе адной з найгалоўнейшых гарантыяў бяспекі. У любым выпадку я захаваю максімальны колькасны склад арміі, патрэбны ўкраіне для абароны сваіх інтарэсаў. Пагадненне паміж ЗША і Украіною закранае ўсе тыпы рэсурсаў: нафту, газ і мінералы, у тым ліку рэдказямельныя металы, што абмяркоўваюцца цяпер усім светам. Да іх адносяцца 17 элементаў табліцы Менделеева. Іх даволі цяжка раздзяліць, каб атрымаць чыстую форму. Рэдказямельныя элементы насамрэч нярэдкія. Яны захавалі гэтую назву з канца 1700-х гадоў. Цяпер іх выкарыстоўваюць ва ўсіх відах электронных тэхналогіяў і высокапрадукцыйных сплавах. Іх часта апісваюць як вітаміны або спецыі прамысловасці, бо дзякуючы ім тэхналогіі моцна развіліся. Асноўныя вытворцы рэдказямельных металаў — Аўстралія, ЗША, Індыя, Таіланд, Мьянма і КНР. Прычым на Кітай прыпадае да 70% сусветнай вытворчасці. Асноўныя запасы сканцэнтраваныя ў Кітаі, В'етнаме, Бразіліі і Расіі. Трамп хоча рэдказямельныя металы, бо амерыканская эканоміка моцна залежыць ад кітайскіх крыніцаў. І гэта эканамічная і нацыянальная рызыка бяспекі. Ён спрабуе пазбегчы таго, што кітайцы захопяць рэдказямельныя рэсурсы ўкраіны і пабудуюць там шахты. У Беларусі выяўлена некалькі радовішчаў рэдказямельных элементаў. 2 найбольш перспектыўныя размешчаны на Гомельшчыне. Радовішча пад Жыткавічамі выявілі яшчэ ў 1965 годзе, але ніколі не распрацоўвалі. У 2021 пад Добрышам знайшлі магматычны вузел з патэнцыйнымі 15 рэдказямельнымі металамі. Яго цяпер вывучаюць геолагі. На самой справе ў Беларусі ёсць даўно існуе больш, скажем так, больш зручны і больш эфектыўны варыянт здабываць гэтыя рэдказямельныя элементы. Гэта адвалы Гомельскага хімічнага завода. У свой час у акадэміі актыўна многія людзі спрабавалі здабыць фінансаванне на выдзяленне гэтых элементаў. Але ўладаў гэта абсалютна не цікавіла. У Беларусі разведаныя некалькі дзясяткаў радовішчаў металаў, аднак прамысловага распрацоўвання не вядзецца, маўляў, няма камерцыйнай выгады. Антон Бяздольны, Белсат.
Як толькі што стала вядома, Дональд Трамп все-таки запрасіў Владзіміра Зеленскага на падпісанне дамовы. Яно адбудзецца ў Вашынгтоне 28 лютага. Мы да іншых падзеяў, хоць і ў межах гэтай жа тэмы, яшчэ адна наватарская ідэя ад адміністрацыі ў Вашынгтоне. Дональд Трамп абвясціў пра новы шлях да атрымання амерыканскага грамадзянства. Прэзідэнт ЗША анансаваў продаж дазволу на жыхарства за $5 мільёнаў. Пры гэтым амерыканскі лідар не выключыў, што гэткую залатую карту змогуць набыць і расійскія алігархі. Заможныя і паспяховыя людзі будуць выдаткоўваць шмат грошай, плаціць шмат падаткаў і наймаць на працу шмат людзей. Мы думаем, што гэта будзе надзвычай паспяховы праект. Амерыканская мара за $5 мільёнаў дасць прывілей грін-карт. Залатая карта прыходзіць на змену праграме іміграцыйных візаў для інвестараў і B5, якую выкарыстоўвалі як шчыліну для атрымання грін-карт па нізкай цане. Міністр гандлю США Гвард Латнік разлічвае, што продаж залатых картаў, які мае распачацца праз 2 тыдні, можа дапамагчы скараціць дэфіцыт бюджэту США. Паводле некаторых экспертаў, праграма пагражае тым, што вырасце ўплыў замежных капіталаў на эканоміку США, а таксама ўзмоцніцца эканамічная дыскрымінацыя, калі прывілеі будуць даступныя толькі заможным людзям. Тым часам у Румыніі затрымалі прарасійскага кандыдата на прэзідэнцтва Кэліна Джарджэску і правялі паўсотні ператрусаў, набліжаных да яго асобаў, паведамляюць крыніцы Дigi24. В обшукі прайшлі між іншага ў целаахоўніка Джарджэску Харація Потру і ягонай партнёркі, што мае сувязі з высокімі службоўцамі ў Маскве і фігуруе на фотаздымках побач з чачэнскімі наймітамі. Сярод абвінавачанняў, прад'яўленых затрыманым, стварэнне фашысцкай групоўкі і фальсіфікацыя звестак пра фінансаванне выбарчай кампаніі Кэліна Джарджэску. Згодна са звесткамі спецслужбаў, за Джарджэску ў тык-току агітавалі дзясяткі тысяч расійскіх ботаў. Канстытуцыйны суд ануляваў вынікі першага тура прэзідэнцкіх выбараў, якім Джарджэску перамог, набраўшы амаль 23% галасоў. Завершаны рэгулярны чэмпіянат Беларусі па хакеі. Так, у аб'ектыў Белсату трапіла і гэтая падзея. Паводле вынікаў турніру вызначылася дзясятка камандаў, што працягнуць барацьбу за медалі ў разыгранні плэй-оф. Зрэшты, сярод іх не будзе салігорскага шахцёра. Пра галоўную сенсацыю спаборніцтваў Ян Федарович. Галоўная неспадзяванка чэмпіянату па хакея, дэбютант турніру смаленскі Славуціч нанёс паразу салігорскаму шахцёру ў заключным туры. Вырашальную шайбу гледачы пабачылі ў овертайм. 2-1 на карысць Славуціча, які выйшаў у плэй-оф. Шахцёра там не будзе. З моманту стварэння ў 2009 годзе клуб з Салігорску ніколі не прапускаў плэй-офу хакейнага чэмпіянату Беларусі. За гэты час шахцёр здабыў 1 золата, 3 срэбныя медалі і 7 бронзавых. Правал у апошнім сезоне звязваюць з асобаю галоўнага трэнера Яраслава Чупрыса, які ўзначаліў каманду яшчэ ў 2022 годзе. Цягам 3 папярэдніх сезонаў ён выводзіў шахцёр толькі ў паўфінал першынства, за што, аднак, атрымліваў крытыку ад кіраўніцтва. Гэтым разам усё склалася значна горш. З гордасцю, пацаны, снимаю перед вами всеми шапки. Прычым, выступ у гэтым першынстве не заладзіўся з самага пачатку, аднак звальнення Чупрыса так і не адбылося. Адмыслоўцы звязваюць гэта з ягонымі асабістымі знаёмствамі. Чупрыс, які ў бытнасць хакеістам гуляў за зборную Беларусі, цяпер выходзіць на лёд у камандзе Лукашэнкі, ды сябруе з яе трэнерам Дмітраем Баскавым, якога грамадскасць падазрае ў датычнасці да выкрадання і забойства Рамана Бандарэнкі. Таксама Чупрыс прысутнічаў на інаўгурацыі Лукашэнкі ў 2020 годзе, ды падтрымаў узурпатара падчас ягонай сёлетняй кампаніі. Для шахцёра і яго трэнера чэмпіянат завершаны, аднак іншыя клубы чакае галоўнае – разыгранне плэй-офу. Яно стартуе 28 лютага. Ян Федарович, Белсат. Калі вам бяспечна, вы яшчэ не паставілі лайк у нашай трансляцыі, заклікаю зрабіць гэта цяпер. Яшчэ больш навінаў можна знайсці ў нашым тэлеграм-канале, на які вы можаце перайсці праз QR-код на вашых экранах. А пакуль запрашаю на онлайн агляд найцікавейшых матэрыялаў з нашай старонкі belsat.eu. Яшчэ большая вайна ў Еўропе. Апошнімі тыднямі палітыкі ў свеце пачынаюць казаць пра магчымасць такога сцэнару ўсё часцей. Паводле некаторых кіраўнікоў, вайна Захаду з Расіяй станецца рэальнасцю праз 3-5 гадоў.
Ситуацию проанализовали наши коллеги с Белсат.ru. Прагноз адносна будучай вайны ў Еўропе апублікавала і дацкая выведка. У дакладзе сцвярджаюць, летась Расія пачала інтэнсіўнае перааснашчэнне войскаў, і яе мэта атрымаць магчымасць на роўных супрацьстаяць НАТО. У паўночна-атлантычным альянсе падкрэсліваюць, Пуцін, вядома, зазнае паразу, калі збярэцца напасці. Пры гэтым, калі не нарасціць фінансавання і вытворчасці ў сферы абароны цягам 5 гадоў, НАТО не зможа абараніць сваіх тэрыторыяў. Вайсковы аналітык Белсату Зміцер Міцкевіч у каментары калегам адзначыў, што імавернасць вайны ў Еўропе залежыць у першую чаргу ад вынікаў перамоваў наконт спынення вайны ва ўкраіне. Пры гэтым эксперт кажа, Расія можа ўспрыняць замірэнне як здачу ўкраіны, і таму можа лічыць, што метады запужвання і ваеннай агрэсіі дасягаюць сваіх мэтаў. Падрабязней чытайце на belсat.eu. Валовый ўнутраны прадукт Беларусі вырас у студзені амаль на 4% год да года. Але ў параўнанні са снежнямі без уліку сезоннасці эканоміка наадварот паказала зніжэнне. Пра гэта падчас брыфінгу заявіў адмысловец даследчага цэнтру Бюрок Анатоль Харитончык, дадаўшы, што галоўным тормазам у студзені была энергетыка. Паводле Анатоля Харитончыка заўважна расла апрацоўчая прамысловасць. Дадатную дынаміку, імаверна, паказалі машынабудаванне і металургія. Аднак сцвярджаць гэта не дазваляе брак неабходных звестак, паскардзіўся эксперт. Ён зазначыў, што падтрымаць абедзве галіны, падобна, маглі істотныя бюджэтныя ўліванні ў Расіі у межах анансавання дзяржаўных закупак. На пачатку года попыт беларускіх спажыўцоў, хаця і заставаўся за высокім, усё ж крыху знізіўся, калі не ўлічваць уплыву сезоннасці. Эксперт патлумачыў, што гэта адбылося праз 2 месяцы паскоранага росту, а такі спад, імаверна, меў карэкцыйны характар. Пры такім узроўні ўнутранага спажывання непазбежна расце імпарт. У канцы мінулага года рэзка павялічыліся закупкі з краінаў па-за СНД. З чым гэта звязана? Чытайце на belsat.eu. З сярэдзіны мінулага года ўлады выпускаюць некаторых палітычных зняволеных. Сярод іх ёсць і замежныя грамадзяне. Хаця пра нейкія пазітыўныя змены яшчэ казаць рана. Паводле ініцыятывы дысідэнт Білай, за кратамі застаюцца яшчэ больш як 1300 палітвязняў. Нашыя калегі з Белсат.eu паглядзелі, як улады вызваляюць сваіх апанентаў, ці вызвалялі ў минулыя гады. На другі дзень пратэстаў 2020 года Александр Лукашенко пачаў вызваляць грамадзянаў Расіі. Сярод іх былі як журналісты, так і актывісты. Тады ж у жніўні сталася вядома пра вызваленне затрыманых пад Менскам перад выбарамі баевікоў ПВК Вагнера. У кастрычніку 2020-го з СІЗА вызвалілі паліттэхнолага Віталя Шклярова, які мае амерыканскае грамадзянства. Рэжым усё ж не вытрымаў ціску з боку дзяржаўнага сакратара ЗША Майка Пампеа. Вызваленне амерыканскіх грамадзянаў аднавілася сёлета з вяртаннем Дональда Трампа ў Белы дом. Летась з беларускіх калоніяў і СІЗА на волю выйшлі 5 грамадзянаў Украіны. Пра гэта ў чэрвені 2024-го заявіў Уладзімір Зяленскі. Паводле Лукашэнкі гэтых людзей выдалі ўкраіне на просьбу Пуціна у абмен на праваслаўнага мітрапаліта Яна Фана. Храналогію вызвалення і пэўныя імёны вы знойдзеце на belsat.eu. Да чаго могуць дамовіцца Расія і ЗША адносна вайны ва ўкраіне? Пакуль невядома. Чаго ж чакаць беларусам? На гэты конт журналіст і палітык Сергей Навумчык паразважаў у эфіры выдання Белсат-Зум. Паводле Сергея Навумчыка, больш за 100 гадоў таму лёс Беларусі ўжо вырашалі без беларусаў. Размова ідзе пра рыскі мір, які Польшча і РСФСР падпісалі ў 1921 годзе. І на думку эксперта, цяпер сітуацыя ў свеце складваецца падобным чынам. Хто больш моцны, хто больш заможны, той і вырашае. Зяленскі на Мюнхенскай канферэнцыі бяспекі прапанаваў захаду выцягнуць Беларусь з зоны ўплыву Расіі. Аднак ці могуць ЗША падчас перамоваў дамагчыся гэтага ад Крамля? На думку Сергея Навумчыка трэба разглядаць некалькі пластоў. Адзін з іх – мяжа бяспекі на ўсходняй мяжы Беларусі. Так, за гэта выступаюць беларусы і Уладзімір Зяленскі. Крэмль дакладна супраць. А ці жадаюць таго ў Злучаных Штатах? Пытанне. Што яшчэ можа паўплываць на тое, каб Беларусь атрымала магчымасць выйсці з-пад расійскага ўплыву? Чытайце на belsat.eu. На гэтым у нас усё. Калі вам бяспечна, калі ласка, падтрымайце нас лайкам ці каментаром. Наперадзе Белсат-Зум, у якім Юлія Лабанова размаўляла з экспертам пра ўгоду аб рэсурсах, якую маюць падпісаць ЗША і Украіна. Я ж зычу спадарству ўдалага вечара і беражыце сябе.